21 гадзіна, а значыць час на навіны па-беларуску і без цэнзуры. У студыі Ньюсруму для вас працуе Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў. Эканоміка не слухае загадаў Лукашэнкі. Так а что, лучше пускай пожить немножко хуже. Пару лет, но потом лучше. Ці варта чакаць рэформаў? Расчышчаюць шлях. Все постачили. Кому оно что мешает? Дамы зносяць, дрэвы высякаюць. Для каго добраўпарадкуюць петрыкаў? Бізнес на трагедыі? Калі ты бачыш гэтыя пустыя будынкі, не можаш размаўляць. А можа варта, каб усе пабачылі наступствы чарнобыльскай аварыі? У гэтым годзе будзе горш, у наступны яшчэ горш, бо рост беларускай эканомікі яшчэ мацней запаволіцца. Сусветны банк апублікаваў новы прагноз, а ў ім і прычыны стагнацыі, і рэцэпт, як аздаравіць найважнейшую галіну нашага жыцця – эканоміку. Падрабязнасці ў Вітаўта Сіўчыка. Яшчэ не аднавілі валавога ўнутранага прадукту ўзроўню 2014 года, а ўжо запавольваемся. Сусветны банк панізіў прагноз адносна развіцця эканомікі нашай краіны на найбліжэйшыя 3 гады. Весь мир развивается где-то 3,5%, но остальные кто лучше, кто хуже. Мы хуже. Яшчэ ў пачатку года Сусветны банк прарочыў рост нашаму ВУП на няпоўныя 3%. Сёння ж гавораць пра няпоўныя 2%. Прагноз на наступныя гады абваліўся яшчэ мацней. І гэта пры дапушчэнні, што Беларусь атрымае кампенсацыю ад расійскага нафтавага манеўру, прынамсі ў палавінчатым памеры. Мы трапілі ў пулапку стагнацыі, і трэба з неї выходзіць не традыцыйнымі для беларускага дзяржплана метадамі, а зусім іншымі. Зацягнуць паясы, пацярпець. Бальшыня з 10 апытаных намі магілёўцаў гатовыя пайсці на такі крок, але толькі тады, калі ўбачаць у гэтым сэнс. Нет, конечно, оставлять все как есть нельзя никак. Надо что-то в нашей экономике менять, потому что она застойная уже с конца 90-х годов. У нас такие светлые головы сидят на высоте, что поэтому лучше они знают, что делать, я думаю. Для детей, конечно, можно потерпеть, но лучше сразу. Лучше пускай пожить немножко хуже. Пару лет, но потом лучше, как в Польше было. Им сказали конкретно. Поживите, потяните пояса 5-10 лет, но потом лучше будет. Дзікага капіталізму Сусветны банк, аднак, не прапаноўвае. Наадварот, кажа пра неабходнасць фінансава падтрымаць беспрацоўных і маламаёмасных грамадзянаў. Сродкі на гэта арганізацыя раяць выдзеліць за кошт рэструктурызацыі неэфектыўных дзяржаўных прадпрыемстваў. Вось недавно віце-прэм'ер казаў, што вложили 4 мільярды доляраў, а ўсе дрэваапрацоўчыя камбінаты стратныя. Шкло, папера, цэлюлоза, мас стратныя. Я не ведаю, гэта лягчэй назваць тыя прадпрыемствы, якія не стратныя. Паводле Ярослава Раманчука, прадпрыемствы, што марнуюць грошы падаткаплатнікаў, трэба прыватызаваць. Менавіта рэжым адкрытай канкурэнцыі зможа выправіць сітуацыю, але замест гэтага ў Беларусі працягваюць рэалізоўваць дзяржаўнае планаванне. Значная частка беларускага эстаблішменту папросту не верыць у эканамічныя заканамернасці, верыць у такія наўпростыя загады. Тое, што тады, калі загадаеш, калі накрычыш, тады, калі дысцыпліну жорсткую увядзеш, то тады вось пойдзе справа на паляпшэнне. Летась у снежні у адмысловым указе Александр Лукашенко аптымістычна вызначыў, што рост ВУП Беларусі сёлета мае быць не меншы за 4%. Але бюджэт прапісалі з улікам больш стрыманай лічбы, крыху больш за 2%. У траўні Лукашенко склаў асабістую адказнасць за рост эканомікі на прэм'ера Сергея Румаса. Вы мне больше не пишите эти доклады, вы просто теряете время. Надо 2 строчки. Чего вы добились положительного? Вось толькі як дамагчыся нечага станоўчага, калі для сапраўдных рэформаў няма палітычнай волі. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Шанец працаўладкавацца прапановвае сталічны кірмаш вакансіяў. Цягам 3 дзён 7 прадпрыемстваў прэзентуюць свае прапановы. Паводле афіцыйнай статыстыкі беспрацоўных у сталіцы 0,1%, а паводле экспертаў значна больш. Ці зробіць кірмаш вакансію з дармаедаў працоўных, высвятляла Галіна Абакунчык. 50-гадовы Олег Лопатин працу шукае ўжо месяц, таму і прыйшоў на кірмаш вакансію. Только завод Вавилова с кадров заинтересовался. Опять же, не именно по моей специальности водителя-погрузчика, а грузчик, водитель-погрузчика, там это совмещать надо.
Я этого не боюсь, я мужчина крепкий, здоровый. Колькі людзей знаходзяць працу на кірмашы вакансію ў міжраённым аддзеле працаўладкавання паведаміць адмовіліся. Цікавімся у рэдкіх наведнікаў з прэс сталага веку. Ничего особенного нет, там 3 представителя все. Крышку подходила для меня, я не знайшов. Ну, я на пенсии, у меня такую вот что-нибудь полегче. А у них такого нету. Паводле камітэту занятасці насельніцтва Менгарвыканкаму ў сталіцы каля 17 тысяч вакансій, з якіх 10 тысяч месцаў для рабочых прафесіяў і 7 тысячаў месцаў для спецыялістаў. Перадусім не стае будаўнікоў, прадаўцоў і кіроўцаў, а таксама медсясцёр, інжынераў і дактароў. Таму беспрацоўе толькі частка праблемы на рынку працы, кажа адмыслоўца. У нас есть такое явление, как работающая бедность. Люди работают, однако это не гарантирует того, что им будет деньги на хлеб с маслом. Вот, так что тут нужно работать не только с теми людьми, у которых нет работы, но и с теми людьми, у которых есть работа. Уровень образования не соответствует имеющимся предложениям. С другой стороны, образование само не соответствует рынку труда и запросам работодателей, и связи между ними практически нет. Паводле Мінстату, колькасць незанятага насельніцтва ў Беларусі складае 0,5% працаздольных жыхароў, але рэальна беспрацоўе складае 5% працаздольных грамадзянаў, большасць з якіх у рэгіёнах краіны. Беспрацоўных значна больш, чым там гэтых некалькі дзесяткаў тысячаў, што ціск колькасці беспрацоўных на наяўнасць працоўных мест значна большы. Вось. І тыя, хто хочуць сябе рэалізаваць і знайсці годнае месца, маючы на ўвазе і ўзровень адукацыі, і ўзровень кваліфікацыі, і ўзрост, яны проста з'язджаюць з краіны. Кірмаш вакансіяў ды прэзідэнцкія дэкрэты аб спрыянні занятасці насельніцтва – гэта толькі няўдалая спроба развязаць праблемы на рынку працы, кажа адмыслоўца. Рекомендации тут, в общем-то, стандартные. Либерализовать, в общем, обстановку для ведения бизнеса, реформировать рынок труда, также нуждается в реформе, по-прежнему нуждается пенсионная система. Нужна поддержка молодым и не в виде распределения, а в виде настоящих возможностей и для образования, и для создания своего дела. Адмыслоўцы адзначаюць, што праблема беспрацоўя не ўнікальна для Беларусі, але ўнікальнасць заключаецца толькі ў нежаданні ўладаў беспрацоўе прызнаваць ды прымаць патрэбныя захады для развязання праблемы. Галіна Бакунчык, Белсат. Ва ўкраіне развіталіся з 5гадовым Кірылам Тлявавым, які ў мінулую пятніцу атрымаў смяротнае раненне ў галаву са зброі паліцыянта. Трагедыя адбылася ў горадзе Пераяслаў-Хмяльніцкі Кіеўскай вобласці. 2 працаўнікі нацыянальнай паліцыі стралялі па бляшанках ды паранілі дзіця. Хлопчык, не прыходзячы ў прытомнасць, памёр у шпіталі. Нягледзячы на масавыя пратэсты па ўсёй краіне супраць дзеянняў паліцыі і патрабаванне адстаўкі службовых асобаў з непасрэдных кіраўнікоў звольніўся толькі начальнік паліцыі Кіеўскай вобласці. Кіраўнік МУС Арсен Авакаў заявіў, што не мае намеру сыходзіць у адстаўку, а таксама не бачыць сэнсу адстаўцы кіраўніка нацыянальнай паліцыі Сергея Князева. Паводле версіі Дзяржаўнага бюро расследаванняў, 2 працаўнікоў нацыянальнай паліцыі ўкраіны 31 траўня ўжывалі алкаголь у двары прыватнага дому, а таксама стралялі са зброі па розных прадметах. Паводле міністра ўнутраных справаў Арсена Авакова зброя не была табельнаю. Падазрываных змясцілі пад варту на 2 месяцы. Рэалістычны сцэнар і якасныя здымкі зрабілі папулярным не толькі амерыканскі серыял «Чарнобыль», але і самую чарнобыльскую зону. Тамтэйшыя турыстычныя агенцтва паведамляюць, што расце колькасць забраніраваных на летнія месяцы экскурсій у ваколіцы Чарнобылю. Пра бізнес на скепках трагедыі Юлія Цяльпук. Каждый атом урана словно пуля, которая пронзает все на своем пути. Металл, бетон, плоть. У чарнобыльскай электрастанцыі было каля 3 трыльёнаў такіх куль. Пра іхнае дзеянне распавядае мастацкі серыял HBO «Чарнобыль», прызнаны найлепшым шоу у гісторыі паводле карыстальнікаў IMDb. Уражанне ад аповеду пра найбуйнейшую гісторыю нуклеарную катастрофу 33-гадовай даўніны робяць сваё. Вы не можете пераадолець шлях да Кіева, не скарыстаўшыся з магчымасці ўбачыць гэтае унікальнае месца. Мяркую, што пасля выхаду серыялу цікавасць турыстаў да зоны будзе расці. Аўтобус за аўтобусам вязе турыстаў з Еўропы і нават з-за акіяну ў вангельскамоўны тур па адзіным такім месцы на свеце. Кошт досведу каля $100 ад асобы, прыпынкі ва ўсіх знакавых месцах.
Усмешкі, якія бачым на пачатку экскурсіі, ужо неўзабаве змяняюцца на уважлівасць і сум. Калі ты бачыш гэтыя пустыя будынкі, не можаш размаўляць. Гэта проста фантастыка. Трагедыя на самай справе адбылася тут, і вы адчуваеце, што адчувалі людзі, калі меліся пакінуць свае дамы. Гэта вельмі круты досвед. Да паказанай у серыяле аварыі ў 4-м блоку АЭС у найбліжэйшым да станцыі горадзе Прыпяці пражывалі 50 тысячаў чалавек. Візітоўка спусцелага гораду ў гіганцкае кола агляду, якое раскруцілася б 1 траўня, калі б не выбух за 5 дзён да гэтага дня. Узброеныя дазіметрамі наведнікі дзівяцца велічыні радыяцыйнага фону. Ведаеце, мы недзе заўсёды памяталі пра радыяцыю, але я настолькі хацеў гэта ўбачыць, што мне захацелася пайсці на такую рызыку. Мая мама, якая засталася ўдома, пэўна, была б супраць, але я ўсё адно на гэта пайшоў. Паглядзець катастрофу знутры можна, але дакранацца да інфраструктуры не варта. Каб атрымаць газаваную ваду, вы апускаеце сюды манету, націсніце на кнопку тут, бераце шклянку, выпіваеце і вяртаеце яе назад. Скарыстаецца наступная асоба. Гэтак было заведзена ў СССР. З аднаго боку, Чарнобыль – гэта трывожнае месца, але з іншага – папросту прыгожае. Вы бачыце, як адраджаецца дзікая прырода і наколькі спакойна, атмасферна. На мой погляд, гэта адзінае месца ва ўкраіне, дзе вы сапраўды можаце адчуць атмасферу СССР. Захаванне гэтай атмасферы залежыць ад плыні турыстаў. Калі зона зробіцца шматлюднаю турыстычнаю пляцоўкаю, гэта сапсуе эфект знаходжання ў ізаляваным месцы, таму што тут будзе вельмі шмат людзей. Украінская чарнобыльская турыстыка вырасла ў апошнія 10 гадоў. Беларуская ж частка зоны адчужэння застаецца закрытаю. Толькі раз на год на радаўніцу сюды з'язджаюцца сем'і адсяленцаў і турысты. Канкурэнцыю Прыпяці нашай вёскі не зробяць, але могуць пазмагацца за ўключэнне ў агульны чарнобыльскі маршрут. Юлія Цяльпук, Белсат. Неважна, ці патрэбны вам ваш будынак, але калі ён замінае ўладам, яго знясуць. Гэтак зруйнавалі сховішча, а таксама ваенкамат, краму і цагельню ў Петрыкаве, што на Гомельшчыне. Павысякалі і дрэвы, жыхары не ў захапленні. Дык дзеля каго гэтак добра ўпарадкуюць горад, высвятляла Ірына Дарыфійчук. А куда мне вот велосипед вот было ставить? Вот куда закатки ставить? Куда картошку? Вот как хранить? У нас нету подвалов. Склепу няма, а клеці ля дому па вуліцы Карла Маркса ў Петрыкаве пазносілі. Пацярпелі ў двары не толькі клеці. Тут выкарчавалі ружы, знішчылі палісаднікі, папілавалі дрэвы. Кому оно что мешает? А мешает, я вам объясню почему. Здесь стоял военкомат, но двор был бы как бы закрыт, от людских глаз. Военкомат снесли, двор нас уже, мэру нашему не понравился. Все. Военкомат разом з шэрагам іншых будынкаў зруйнавалі ў межах праграмы добраўпарадкавання гораду. А вы ж пройдите по Пушкина, вы пройдите по Бумажковой улице, вы пройдите по автостанции, вы посмотрите, вы по площади пройдите, вы по паркам пройдите, посмотрите. С парков что сделали? Так выглядаў цэнтр Петрыкава яшчэ летась. Цяпер жа на цэнтральнай плошчады вуліцах ацалелі лічаныя дрэвы. Рэшту павысякалі і ўсё закладаюць брукам. Такімі зменамі задаволеныя не ўсе петрыкаўцы. Этому городу давно должны были уделить внимание, поэтому все, что делается, это все так надо. Значит, все в конечном итоге будет хорошо и красиво. Мы были противники вот этого, что много деревьев поспилили. Город – это не то, что должны быть одни дома, а деревья, мне кажется, намного лучше было. Я понимаю, плитка – это красиво, это дизайн, это все отлично, особенно мозаика, это прекрасно. Но надо и о людях думать. Найбольш абурае жыхароў, што іхнага меркавання пра тое, як мае выглядаць іхны горад, ніхто не пытаўся. Приняли решение, и я думаю, что у нас так. Может, люди хотели, чтобы с ним кто-то советовался, но у нас вот так. Социальный опрос, возможно, надо было проводить. Возможно. Может быть, что-то посоветовали бы старожилы. Может быть, были бы интересные предложения. Аўральнае добраўпарадкаванне ў горадзе пачалося яшчэ ў сакавіку. Чаму? Петрыкаўцы маюць некалькі версіяў, і ўсе яны звязаныя з кіраўніком краіны. Потому что у него уляскивающих резиденций. Пролетал на вертолете и сказал, город сделать красивее. Просто-напросто сейчас будет комбинат вставать в строй. Приедет, естественно, ваш батька. Да, тут будет что-то смотреть.
Горна-ўзбагачальны камбінат у Петрыкаве пачалі будаваць у 2014-м. І паводле плану сёлета напрыканцы года прадпрыемства ўжо мае запрацаваць. А загад добраўпарадкаваць горад Лукашенка аддаў летась падчас паездкі па Гомельшчыне. Разбярыцеся, каб у траўні наступнага года мы паглядзелі Петрыкаў, каб ён быў не горшы, чым Жыткавічы. Тэрмін цяперашняга візіту кіраўніка краіны дакладна невядомы. Адзін з варыянтаў 3 ліпеня. Даже если они сюда всю Белоруссию звонят, они не успеют это сделать. Это к 3 июля, в Дню независимости. Ну как можно сделать город образцового порядка, если центральную улицу заасфальтировали, а рядом соседние, извините за выражение, можно я так? Не. Школа веславання, пра якую мы распавядалі днямі, дакладна не ацалее ў гэтым капітальным рамонце. Сёння гарадскія ўлады паведамілі трэнерам, што будынак зруйнуюць. Ірына Дарафейчук, Белсат. Сёння сусветны дзень бегу. З гэтай нагоды прабегчыся разам усіх ахвотных запрасіла суполка «Сан-Ран Віцебск». Ідэю падхапіла нямала віцеблянаў. І як высветлілася, бег – гэта занятак не толькі для спартоўцаў, маладых і здаровых, але і для пенсіянераў ды немаўлятаў. Ян Вярбіцкі. Самых малодшых прывозяць у вазках, а самаму сталаму удзельніку суполкі аматараў бегу «Сан-Ран Витебск» амаль 90. Можно заниматься до тех пор, пока ноги ходят. Спорт это и укрепляет здоровье, и как-то себя бодрость какую-то придает. Спорт – это неотъемлемая часть человека. Заснавальніца суполкі віцеблянка Алена Жукова 4 гады жыла ў Менску, дзе бег больш папулярызаваны. Там і захапілася гэтым відам спорту. Толькі ў сацыяльнай сетцы УКонтакце на запыт бег выдае 29 менскіх суполак ад 6 да больш за 6 тысячаў удзельнікаў. У Менску ладзяцца самыя вялікія масавыя забегі ў Беларусі. Найбуйнейшы менскі паўмарафон, які збірае дзесяткі тысячаў удзельнікаў. Па вяртанні ў родны Віцебск летась у кастрычніку Алена адразу ўзялася арганізоўваць мясцовую суполку. К нам можно приходить всем. У нас есть кто отдельно бегает с новичками, нам можно, кто хочет с палками скандинавскими, но к нам можно на велосипедах. То есть у нас за здоровый образ жизни. Ахвотных долучиться аматары здорового ладу жыцця закликают праз интернет. У нас есть группы в социальных сетях. Мы выкладываем информацию везде о забегах, о пробежках, о тренировках. Это все информация есть, вся выложена, чтобы люди не боялись, приходили, не стеснялись, потому что нету определенного какого-то формата. То есть неважно, в какой ты форме, неважно, как ты выглядишь, неважно, в чем ты одет. Але Сан-Ран Витебск не просто аматарская суполка. У іх ёсць свой трэнер, выкладчык лёгкай атлетыкі Дзяніс Денисюк. Цяпер ён рыхтуе ахвотных да ўдзелу ў марафоне і трыятлоне. Хотелось бы быть в Витебске такими фронтраннерами, как сейчас говорят москвичи, то есть развивать беговое движение, чтобы были, например, там какие-нибудь спонсоры, там Nike, Adidas, чтобы мы, например, разыгрывали каждые выходные кроссовки. Тогда люди подтянутся, потому что будет интерес. Но пакуль няма розыгрышу кроссовок, все равно можно подтягиваться, каб умацаваць здароўе і пазнаёміцца з аднадумцамі. Сан-Ран Витебск ладзіць свае імпрэзы ў парку каля ракі Віцьба штотыдзень і анансуе іх у суполках у сацыяльных сетках. Ян Вярбіцкі, Белсат. Бруднае паветра парушае правы чалавека. Мяркуюць у Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Хваробы, звязаныя з гэтую праблемаю, забіраюць у беларусаў цэлы год жыцця. Паводле смяротнасці ад забруджанага паветра Беларусь займае 3-е месца ў свеце пасля Украіны і Балгарыі. У справаздачы АН адзначаецца, 90% насельніцтва нашай планеты дыхае забруджаным паветрам. Дакумент апублікавалі з нагоды Сусветнага дня навакольнага асяроддзя, які адзначаюць штогод 5 чэрвеня. Паводле адмысловага спавяшчальніка АН Дэвіда Бойда, у праблеме вінныя ўлады, якія не могуць забяспечыць людзям якаснага паветра. У сваю чаргу ўлады Беларусі сцвярджаюць, што за апошнія гады сітуацыя з выкідамі шкодных рэчываў не толькі не пагаршаецца, а нават паляпшаецца. Найперш праз меншую колькасць выкідаў аўтатранспарту, мадэрнізацыю ачышчальных установак на прадпрыемствах і выкарыстанне аднаўляльных крыніцаў энергіі. Паводле звестак Белгідрамету, летась якасць паветра па краіне заставалася стабільна добрая, за выключэннем такіх гарадоў, як Менск, Жлобін, Гомель, Магілёў і Наваполацк. Ад якасці паветра да яго прагрэтасці. Прагноз надвор'я на заўтра ўжо зараз вашай увазе. Я ж на гэтым развітваюся. Бывайце шчаслівыя і беражыце сябе.